Усяго для гэтай катэгорыі беларусаў у бягучым годзе будзе ўведзена 12 тысяч кватэр. Найбольшую колькасць такіх пабудуюць у Мінскай і Брэсцкай абласцях. Дарэчы, у нашым рэгіёне гэтая лічба складзе 2500 жылых памяшканняў. Будаўнічая галіна на працягу 2 гадоў мусіць выйсці на забеспячэнне шматдзетных сем'яў кватэрамі ў перыяд да 1 году пасля іх пастаноўкі на ўлік. Першачарговае права на будаўніцтва пры гэтым будуць мець сем'і, якія выхоўваюць 4 і больш дзяцей. Не так даўно такое ж права далі тым, хто выхоўвае дзяцей-інвалідаў. Што тычыцца дзяржаўных субсідый, то яны прадастаўляюцца на выплату часткі працэнтаў за карыстанне крэдытам на будаўніцтва жылля, атрыманым грамадзянамі ў любым камерцыйным банку. А шматдзетным і маладым сем'ям і дзецям-сіротам таксама на пагашэнне часткі асноўнай пазыкі па такіх крэдытах. Таксама ў 2019 годзе плануецца і павелічэнне ўводу арэнднага жылля. Усяго ж у бягучым годзе ў краіне пабудуюць 4 мільёны квадратных метраў жылля.